Вітанечки, мої шановні глядачі. Так, ми з вами сьогодні будемо гулятися у Long Dark. Як про гэта і казав вам учора. Адзінае толькі пачакаю, пакуль з'явіцца гук і картинка у нас на ютубе. І мы з вами працягнем. Па дасягненнях у нас іх даволі шмат яшчэ наперадзе. Шмат з іх даволі цяжкія, але мы пачынаем з даволі лёгкіх. У мяне зараз у галаве толькі 3 самыя лёгкія. Вот, выбачаюся занадта голасным. Вітанкі, Альсевіч, вітаначкі. Працягваем. Так, што мы будзем з такога простага рабіць? Гэта, першае, адрамантаваць адзежу нашу, вопратку, усю на 100%. Але дзеля гэтага мне патрэбная скура. Скура коткі. Вось, якую мы, дарэчы, пакінулі зараз сохнуць у попельным каньёне. Так, і дай бы памяці, дзе мы яшчэ яе скінулі. Даліна ціхарэчкі. У даліну ціхарэчкі нам далей ісці. Дайце паглядзім свет. Бо мы зараз знаходзімся на загадкавым возеры. Каб дайсці да даліны, нам трэба прайсці праз Мілтон. Так, то бок загадкавага возера на Мілтон. Не памятаю, ці ёсць там прамая дарога ці не, але праз самотную дрыгу дакладна ёсць. Так, вось сюды альбо у попельны каньён. Гэта, вядома, ну зусім іншая справа, бо гэта далёка праз загадкавае возера ва Ўцешную даліну. Праз гэсі гэтак далей, то бок ні тое, ні сёе гэта не дазваляе мне, скажем так, быць упэўненым у тым, што мы гэтае зробім. Бо гэта, ну, шлях такі сабе. Так, яшчэ мы можам упаляваць котку ва Ўцешнай даліне. Такім чынам здабыўшы сабе скуру. Вось. Але на бягучы момант, што мне трэба зрабіць? Мне трэба зрабіць стрэлы. Як бачыце, у нас іх тут няма амаль што. Што там у нас па надвор'і нешта шуміць? Так, то бок нам трэба ісці паціху. Яно так шуміць, нібы тут зусім усё кепска, а па факце цішыня ды спакой. Вось, я вось не памятаю, ці ёсць на гэтай мапе котка. Мне падаецца, яна была недзе там. Мы гэта спраўдзім. То бок, гэта першае. Па-другое, мне трэба зрабіць вогнішча, якое будзе гарэць 3 дні. Вось, так што гэта таксама адна з нашых мэт. Адзінае, што яе можна спалучыць будзе з рыбальствам, так, з рыбай, якую можна злавіць. Там у нас ёсць задача такая злавіць 4 выбітныя рыбы. Вось, 4 выбітныя рыбы, якія водзяцца ў нас выключна на моры, падаецца. Дарэчы, што там у нас па часе? Вечар. Так, ну, пакуль што так, тут не высохла, гэта не высохла. Давай паглядзім, што у нас тут ёсць, бо нам патрэбная бярозка. Так, гэта у вагні. А высохла бярозка, яна хаця б ёсць у нас тут ці не? Высушаная. Так, ёсць. Але толькі 2. Вельмі цікава. Вось так пакуль што. І мне гэтага недастаткова, наколькі я памятаю, 2. Давай. Пачатку дрэўка давай зробім. Так. І вось так. Цяпер вядома, што нам трэба зрабіць гэта. У нас 12. Вось добра было б зрабіць з усіх, але ж
Зараз будзе 6, і агулам у нас будзе стрэл 12, што не надта шмат. Вядома, нам, каб сябе забяспечыць, так бы мовіць, стрэламі, нам бы мець, ну, каля 15 стрэл. І падтрымліваць гэтую колькасць пастаянна. Так, мабыць, я не паспею ўжо. Правда ж? Оля! Выдатна. То давай мы папрацуем, пакуль у нас зянь не ідзе. Дарэчы, я вось не памятаю, ці быў тут камп'ютар, там нейкі стаіць, на ім можна прачытаць спогады. О, можна. Давай пачытаем, што ў нас тут ёсць. Буферны ўспаміны, так бы мовіць, у выпадку інтрадукцыі драпежных відаў колькасць рыбаў у загадкавым возеры можа рэзка знізіцца. Неабходна пераканацца, што ніхто не спрабуе наўмысна ўвесці ў экасістэму інвазійныя віды. Нішто сабе. Ось гэта бляха. Як мае справы? Добра, дзякуй. Да халеры працы была учора. Нават усё не паспеў зрабіць, на сёння адклаў. Быў вымушаны, давай яшчэ адну стрэлу зробім. Пойдзем спаць. Бо сярэдзіна ночы. Агулам не блага. Няма на што скардзіцца. Так, п'ем ваду, лягаем спаць. Нам трэба будзе яшчэ зрабіць некалькі кантрактаў з гэтым гандляром. Бо у гандляра будзе рэцэпт, альбо лепей сказаць, чарцёж. Давай так. Чарцёж нагавіц ва ўчынах. Ці паліто, я ўжо не памятаю там дакладна. Чаму яно мне патрэбна? Таму што ёсць таксама задачка ў нас легче спаць ва ўсім. Я называецца у футры. Легче спаць у футры, то бок нам трэба зрабіць вопратку з футра і яшчэ мядзвежы спальнік. Ось, і у такім чынам легче спаць, і тады атрымаецца гэта дасягненне. Сёння напісаў сцэнар да 6-й частцы змрочных трэдаў Фарчан, прычым якасны з націскам. Добра. Алексеевич, цябе ведаеш, адзіная ёсць на працягу мінулых 5 частак, агульная праблема. Гэта яно завецца па-ангельску вординг. А вось па-беларуску нават не ведаю, як сказаць, то бок ты выкарыстоўваеш словы, якія не адпавядаюць беларускай мове. Часам іх нават там змяняеш націскі і ўсё такое. Вось я б табе раю сцэнары гэтыя прапускаць хаця б праз нейкую прыладу. 57 трэба рамантавацца. Вось, тыпу аішкі ці нешта падобнае, каб выпраўляць гэтыя памылкі. Яны зусім не абавязковыя. 10, 12, 12. Так, 6 наканечнікаў. Давай 6, все, скинули. 6 гэта яшчэ... Давай пагляжу, можа там бярозка высохла. Гэта пакуль ты яшчэ не начытаны, у цябе адпаведна такія памылкі выяўляюцца. О, сухая. Так, і тут у нас сухая. Вось, а гэта вельмі важна, таму што Фарчан твой глядзяць, каб не пашыраць памылкі, колькасць памылак. Таму вельмі раю табе скарыстацца інструментамі даступнымі. Выкарыстаць слоўнічак нейкі.
Дзеля таго, каб выправіць гэтыя памылкі. Так, дзе нашыя бярозкі? Лё. Инструменты 7. Так, мне трэба толькі 2. Значыцца 5 перакідваем. Угу. Сюды давай. Давай зробім дрэўка стрэлы. Адразу. Так. І даробім гэтыя стрэлы, якія ў нас маюцца. Стрэлы, стрэлы, стрэлы. Ось сюды. Так. Вырабляем стрэлу. Адзінка. Незнарок, вітанкі. Не прасіся, не маліся. Гэта да чаго. Як твоя справа? Што цікавага адбываецца? Так, шыё. Добра. Так, сюды. Ось так цэлы дзень. Рабілі сабе стрэлы. Зараз, мабыць, клаўстрафобія нейкая з'явіцца. І мы потым, калі зараз скончым з гэтым усім, то мы пойдзем, паспрабуем знайсці котку на гэтай лакацыі. Калі атрымаецца, будзе выдатна. О, шыкоўна. Зрабілі. Зарабілі ўсё, што трэба. Кідаем. Зараз толькі трэба яшчэ пайсці паесці і спальнік адрамантуем, бо ўжо 57%. А можа стацца такім чынам, што нам трэба будзе спаць вонкі каля вогнішча нікага. Та нічога, усё як заўжды. Так, усё. Полетели. Крумки. Так, попили. Я мяркую, што нам зараз не варта ісці. Ну так, ужо амаль сцямнела. Вось. Хаця потым заўтра прачнемся, то пойдзем у той бок. Паспрабуем знайсці пуму, каб яе забіць. Вось, і скурку сабе тут пакласці, каб яна сохла паціху. А ўжо як высохне, то мы ў такім выпадку зробім гэтае дасягненне, звязанае з пухам, з мехам і ўсім астатнім. Вось вы запытаеце, а на што я гэтае зрабіў? А я адкажу. Вось дзеля гэтага. Забойца. Ну, выбачаюся. Не, патрэбна мяса, мяса патрэбна тут паўсюль. Як не круці, але трэба. Вось база у нас укамплектаваная, то бок мы будзем ведаць заўсёды, што калі сюды вяртаемся, то тут ёсць мяса. Тое самае трэба зрабіць з ваўчацінай, той, якую мы кінулі каля ГЭС. Ці па дарозе на ГЭС, лепей сказаць. Усё гэта трэба, як не круці. Добра, 19 стрэл, более чым дастаткова. Так, сырое мясо сюды. Так, гатаваць будзем, калі будзе на гэты час. Так, тут сметнік.
Лёха, вітанкі, вітанышкі. Так, 2 кілаграмы узяў, астатнія выкінуў. 12 узяў, ты што? 12, я ўсё забраў з аленя таго. Так, трэба перазакідаць сюды. Тое, што высохла. Ой. Чую, што нешта не тое. Так, і 8. Не, гэта трэба. Гэта трэба занесці наверх. Так. Вось сюды. Скідаем скоро. І тут побач вантробы. Так. Аднясем зараз усе гэтыя пер'і і гэтак далей туды. Калі мы раптам не знойдзем тут у нас скоткі на гэтай лакацыі, мы пойдзем на Уцешную даліну і там яе завалім. Як вам план? Так. Усё, мабыць, усё. Так, алень выжыў. Важыў, мабыць, 300 тонн. Хаця, з іншага боку, калі гэта добры алень, сапраўды ён можа важыць столькі. Так, бярозка адна. Рэйша 2. Чапшына одна павінна быць, ага. Так, добра. Да сну гатовы. Што ў нас з сабой маецца? 16. Выдатны паказнік. 2, 1. Але мы гэтае скідалі, дарэчы, яно ў нас там, памятаеце, на сцяне вісіць. Гэта трэба вось зрабіць. Павязак мала. Выдатна. Так. Усё, вопратка больш-менш адрамантаваная. За што я хвалююся? Дык гэта вось за гэта. 78. Можа так стацца, што нас патрэбіцца ажно 2 скуры, каб на 100% адрамантаваць яе, слухайце. Гэта будзе вельмі кепска, калі так. Это не варта пакуль што рабіць. Вось гэтыя мяне хвалююць. 65. Амаль што 0,7 губляе. Ну, гэта 0,2, такое сабе. Всё, гэта мы раніцаю будзем займацца. Падупі яму. Каманда падтрымкі. Як справы твои, Лёх? Так, што мы там? Ой, да мы выспаныя, як коні. Так, придется что, сядзець? Ну так, придется сядзець. Давай гадзінку, мабыць, пасвятлее, ды і пойдзем. Не пасвятлела. Так, 1:25. Пойду возьму ще литрик. Так, идем на полювання. Будем шукать. Ох, якое надвор'е, ачмарець. Ачмарець, холодно только что, а так просто шикарно. Так, ведаеце, я подумал спачатку, што мы пойдзем вось тут праз гэтую цясніну, але не. Там трус ляжаў, хадзіў.
Ён нам зараз не патрэбны, таму што мэта наша зловіць котку. Так што пойдзем мы зараз каля лакаматыва. Там прайсці мусім. Потым пройдзем па сцежцы да мядзведзя, дзе мы пакінулі сырое мяса. Забяром яго і вернемся вось праз гэтую цясніну. Гадзіннік перавёў, а стрым скараціў? Чаму? А, ты пра гадзіны? Не. На гэтых выходных у нас перавод на гадзіну атрымліваецца назад будзе, ці наперад? Наперад. Ля! Ваўчына жывая. Так, прынады няма, добра, ты не павінен нас пачуць. А мне чаму... Мы ўжо тыдзень тут бадзяемся адшмыраць. Соніка, як сам лынды б'еш? Не, працую. Працую вельмі шмат. Я, бляха, за пераклад апошні вось за 2 тыдні вельмі мала зрабіў, як звычайна гэта было. Гэта так, не тое, каб сорамна, але ж, з гэтым перакладам усё зацягнецца праз гэтую працу, шкада. Няма часу. Оля, жывы. А я і забыўся, што гэта жывы. Я і забыўся, што адзін тут застаўся жывы. Думаю, што гэта вы там? Так. Нас недзе тут былі. Можна было б, дарэчы, зрэзаць мяса з тых ваўкоў. Хацеў даебацца. Вось учора, дарэчы, я ж даволі рана скончыў нават стрэміць, а палове першай. Недзе там. Потым як пачалося, то адно, то другое, крацей. Я нават не абедаўшы сраку, калі гэта мы скончылі ўсе свае справы, такія актыўныя, пасля чаго можна было ісці. Ісці і есці. Гэта было 4-я гадзіна, мабыць, так. Гэта мне трэба занесці туды, на гэс. Та перажывеш, дзеўчына, не скуголь. Ля, якое на дворі, ты бачыш? Загадкавае возера, ёпта. Лакацыя ўсім галава. Каб такая, бляха, такое на дворі, каб такая погода была. О, бачыце, там паляцела? Гэта альбо воўк мітусіцца праз тое, што мы знайшлі тут мяса, ён зараз да нас будзе накіроўвацца. Альбо штосьці іншае. Цікава, што гэта можа быць? Котка? Цалкам магчыма, слухайце, можа быць. Да вось, думаю, пайсці саветы паганяць. Саветы гэта будаўнічы, гэта сімулятар Савецкай Рэспублікі, ці неяк так завецца ён, так? Слухайце, я вось іду, гляжу па баках і галінак не бачу. А мне галінкі патрэбныя, раптам мы сустрэнем гэтага котку, нам жа ж трэба будзе вогнішча распаліць.
Дреймеру і танкі, рад бачыць. Як твае поспехі ў лонгдарку? Зайшла табе гульня, спадзяюся. Так, гэта мы зараз зацягнем сюды. Як мы там па тэмпературы? 11. Ну, гарбаты гэта не выправіць, але тым не меней. Так, ось тут, ось тут. Выдатна. Так, хадзем, паграемся. На всялякі выпадак дзве запіхну себе ў кішэню. Леджина тут няма у нас? Няма. Вось гэта я забяру, слухайце. Памятаеце, у нас там для ножа патрэбна была скура. Вось гэта будзе другая ўжо. Крыху сагрэліся, хадзем. Распалім вогнішча. Зробім сабе гарбатку. А дзе гэта яны лётаюць? Над чым? Ось над гэтым хлопцам. Так. Сюды. Запарым гарбаты. Возьмем паходню, ды пойдзем у бок коткі. Я давно гуляў у гэту войну, там... Чакай. Так, дзе гэтая бляшанка? Ось так. Так, гуляў цудно, але чамусь сёння ў облацы не збіраўся, а вымушаны на пачаце. Зразумела. Ну што, гэта звычка проста, таму што механіка захоўвання, яна незвычайная. Патрабуе такога, ведаеш, аўтаматызму. Што калі ты проста кідаеш гуляцца ў гульню, яна не захоўвае гэта пакуль ты не зайдзеш там у хату нейкую з прагрузкай, у пячору з тую самую з прагрузкай, у іншую лакацыю, ці паспіш. Не ўсё так выглядае адразу інтуітыўна зразумела. Так, ну раптам, што ў нас ёсць вугельчык, то бок мы закінем вугаль у вогнішча, ну і такім чынам упалюем котку. Галоўнае, каб толькі яна была, каб яна рэснулася. Там чую ваўкі. Так, вось тут штосьці бегала надта хутка. Ці гэта быў глюк, ці што?
сейф був у облаці і дуже багато нагуляли, чому і сейф з облака. А, з облака снік, ось на що. Той старий сейф. Ось тут нешта бегло ось так. Вельмі хутка. Реактивно, я б сказав навіть. Ну то що, де та котка? Буде, не буде тут? А мол, отправиться все ж таки у тихую решку, слухайте. Там у нас 2 скуры, подається, ляжало. Єдине, що там небезпечно пройти праз усю локацію, праз увесь Мілтон треба. Так, некий туман наближается. Тут у нас что, вагончики? Так, тут вагончики у нас уже. Лесонарыхтовочная станция. Так, олень. Wait, I'm so cold. I'm warming up a bit. Ходи сюда. Зараз мы подойдем до этой сядзібы малой. Зробім вогнище, каб нарабіць собі походняў. Готовим. Come on, little fire. Так, это еще не благое, то бок можно сховать, так. Так, остатково. О, потеплело. Добре. Так, капошни. Ходим. Так, курпик ходить. Ось тут, пам'ятаю, була котка у нас, правда ж? Траплялась.
зараз штосьці маўчыць. Недзе там, наверсе, я памятаю, яна была. Калісьці. Ну што, добра, хай сабе можа і жыве. Раз няма яе, то няма. Але, вядома, гэта нам не вельмі на руку. Тое, што іх няма. Ну, што ў такім выпадку? Што я магу прапанаваць? Трэба ісці, мабыць. Найпрасцей гэта будзе проста схадзіць у тую пячору на ціхарэшцы. Так, небяспечна, але тым не менш надзейна, каб дзве тыя скуры ўсё ж такі прынесці. І гэта будзе лепш толькі праз тое, што яны у нас высахлі там. І мы іх можам адразу ўзяць у працу, так бы мовіць. Яшчэ яна магла быць тут, але ніхто не раве. Так, зараз адпаведна ідзем за мясам мядзвежым, якое мы пакінулі там. Цягнем яго на турбазу і сыходзім. Адзінае, што я ўсё роўна недзе там на падсвядомасці абмярковы яшчэ. Ці ісці ва ўцешную даліну. Каб упаляваць, альбо ісці ў ціхую рэчку, каб проста сабраць тое, што там ёсць. Калі не памыляюся, паляванне горшае, бо скурашча будзе сохнуць. Як найменей тыдзень. Ва ўцешнай даліне. Вось моя маленечка, ай ты разумніца. Хадзі сюды. Вось яна. Паміж дрэў, бачыце? Come on, little fire. Гадзіны павінна хапіць. Кіця, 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 кіця. Вось яна. Бяжы да мяне, ну. Яна сама сховалася ад мяне за дрэва. Даволі далёка я адышоў. Хадзі сюды. Наближаецца? Наближаецца, малайчына. Давай, роднулька, хутчэй. Што я з гэтымі дрэвамі не бачу, дзе яна. Во. Ну, такі гук, слухайце. Ось яна. Давай, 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 моя шановная, ну. Я тут сабе вадзічку пастаўлю.
каб вогнішча не прастойвала. Too cold to think. Ну что, атаковать будешь, не? Давай, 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 давай. Як яна стрейфіцца. Головой улево глядзіць, а ідзе прямо на нас. Шипі, шипі. Валера, який, бляха. Який туман жорсткий. Хе-хе. Да. Все. Вось і ўсё. Мне падаецца, гэта было самае простае забіццё гэтай коткі. Так, давай 1 килограмм зрэжам, каб у нас тут ежа была. Яшчэ так лёгка я не памятаю, каб калісьці было. Freezing. Так, добра. Так, давай яшчэ гарбаткі. Жахнем. Шыкоўна. Вадзіцы. Колькі мне трэба на гэтую? 21. Выдатна. А з гэтым усім, мабыць, вантроба не трэба, а вось мяса шкада пакідаць. Так, мясо ўзялі, ўсё ўзялі. Паходню ўзялі. Што непрыемна, дык гэта туман. Man, this pack is getting kind of heavy. Таму што у ідэале нам бы ісці зараз не туды, на багну, бо я там заблукаю, а вось выходзіць па дарозе. Па дарозе, якая вядзе адсюль з гэтай лесасекі. ВРВ, вітанечкі, бачу, я табе адказ напісаў у дыскордзе наконт тваёй просьбы. А выжывач? Я выжывач ідзе? Ты штосьці не зразумеў? Што ты напісаў, што ты маеш на ўвазе? Так, ну мы ідзем, карацей, зараз да хаты. Добра, у нас ёсць ужо скура. Значыцца, будзем чакаць, пакуль яна тут сохне. Можа... Дайце падумаць. Мы скінулі, я памятаю, скуру яшчэ на бухце, дзе нас котачка, гэтая пума нас парвала, памятаеце, мы 3 дні загойвалі сабіраны. Але там мне гэтая лакацыя вельмі не падабаецца, каб толькі выйсці з пячоры, схадзіць туды, куды трэба, забраць. Можа быць, такім чынам гэта і можна зрабіць. Трэба падумаць. Так, як гуляецца? О, вельмі добра гуляецца, слухай, вельмі спакойна. Лакацыя шыкоўная, усё ідзе добра. Як там было? Усё ідзе па плане. Вось неяк так гуляецца і адчуваецца. Мяркую, што нам адсюль трэба сысці.
з загадкавага возера, пакуль будзе сохнуць наша скура. Ну, наша ў сэнсе пумы скура. Каб забраць яшчэ адну на той выпадак, калі нас патрэбіцца да 100% дзве. Вось, і гэта цудоўная будзе нагода зараз схадзіць на ціхую рэшку. Я мяркую, што это будзе лепш за ўсё. Так і зробім. Так, я спадзяюся, паспяхова зацягну працэс. Яшчэ адна котка. Чуеце реве? А дзе на реве чакае? А дзе тут другі спаун коткі? Яна недзе злева. Ух, бляха, я зараз наклаў пад сябе. Мяу. Кепска ў тумане бачна. А дзе ж ты ідзеш? Малеча маё. Пакуль не бачу. Давай сюды. Раўсці-то кожны можа. Гэта камельчык. Ёб твою мать, я не бачу яе. Ці яна за мной, ці яна спереду. Бо калі я распаліваў вогнішча, яна нібы злева была, правда? А вось так вось выхожу, яна нібы за спиной у мяне. Но все ж таки лічу, што яны тут. Навряд ці... Калі б яна была за спиной, яна б уже атакавала. А так... Я нібы выходжу з-за вогнішча, яна рэагуе. Шипіць, шипіць, шипіць. Ну давай, подбяжы, ну не бачна ж нічога ў гэтым тумане. Тут толькі я пабачыш яшчэ. Хаця б нейкія абрысы.
Фотка. Пума. Ходи сюди. Як ми тут? Годину ще. Дина, правей, левей, бля. Так, хлопці, почекайте, почекайте. Може так повернуть голову свою. Так, іди, каже. Ага. Будем знову рано залізувати 3 дні запар. О, туман заходить. Зараз. О, нарешті, ось вона. Нарешті. Доклибала. Чуєш ти, старая? Зламала мені стрелку. Подойди ближе. «57, 48, добре. Ну что, мы пошли за одною, а знайшли 2. Ось гэта дивосно. Давай. Сколько у нас там было? 40, правда? 2. О, цудовно. Ось так. 2 пуми. За одное полювання. Ачмурець, олдскул, вітанки, радий тебе бачити. Як твоя справа, що цікавого відбувається, як тварина Шаронта. Drop any of this gear. П'ять хвилинок. Опа. Опа. Просто, бляха, забойца воду. Попьем водицы. Жах. Жах. О, очмуреть. 2 скуры. 2 скуры. Лях то иди. Лях то иди. Ты что, серьезно? Не, ну гэта не адстане, бо мы цягнем з сабой зашмат смярдзючага. Мне падаецца просто ў вока. Ось так вось. Будзе з кожным. Бо гэта мой лес. Гэта моя тэрыторыя. Я ўсе тут хваіны абассу. Дарэчы, што яны там робяць? Там хто? А, там ляжыць цела нейкае. А чыё цела ляжыць? Мне ж падаецца, я тут дровы збіраў. Я не агледзеў проста, гэта алень. Гэта алень. Падраны ўшчэнт. Мабыць, гэта был... Калі гэта была, слухайце, пума, якая разадрала гэтага аленя, якім чынам яна была побач з ваўком, вось гэта цікава. Но гэта ж немагчыма. Добра, так, значыцца, пакуль мы тут будзем бадзяцца, у нас ужо атрымаецца 2 скуры высохне. Ну тое, што трэба. Тое, што трэба, толькі трэба зараз, ведаеце, ну, змена планаў.
Вось што я вам скажу, нам не трэба ісці ні ў якую там ціхую рэчку ці штосьці падобнае. Будзем чакаць, пакуль у нас нармалёва так прасохне скура тут на месцы. У нас тут усё ёсць, усе матэрыялы швейныя наборы курпікі. У нас застаюцца па факце толькі курпікі і паляванне на курпікаў. І што? Ну і трусы заваліць з 25 метраў. Вось гэта мы будзем зараз рабіць. Будзем з раніцы да самага вечара бадзяцца па лесе, шукаючы курпікаў. Па факце 4 павінна хапіць, шмат не трэба. Вось, таму спакойна мы ўсё гэта выканаем. Ну, а калі раптам нам удасца і патрапіць каменьчыкам з 25 метраў, вось, і адпаведна зрабіць усё вопратку сабе на 100%, то ўжо, як толькі мы гэта зробім, то будзем бадзяцца выконваць больш складаныя рэчы, тыпу пошука бункераў, усіх бункераў, фатаграфавання, дарэчы, і вавёрка ў вока трапіць. А вавёркі тут няма, ты ж ведаеш. Вось, то бок, ну, карацей. Простая задача ў нас скончыцца даволі хутка, як я бачу. Дровы. Трэба дровы, дарэчы, пазбіраць. То бок, апроч забівання курпіка і труса каменьчыкам, трэба будзе пазбіраць дровы па лакацыі. Мядзведзь не хутка з'явіцца, таму што мы яго забілі. Таго мядзведзя. Таму што той мядзведзь з'явіцца... Ну, вось-вось павінен, можа, ўжо з'явіўся, дарэчы. Дзве пумы запар. Такого ў мяне ўпершыні з'явілася. Вельмі незвычайная рэч. Так, у нас вады, дарэчы, няшмат. Трэба будзе паставіць кацялкі. Яшчэ і, дарэчы, трэба ж мяса гэтае пасмажыць. Можа, потым, праўда. Я падумаю яшчэ. А вось вады трэба на базе пакласці крыху. О, дарэчы, курпік злева. Ці гэта галінка? Галінка. Падалося, нібы яна стаіць у профіль. 4 птушкі і труса падбіць каменьчыкам. А калі стрэльнуць уверх, страла павернецца, так? Яна ж балістыка тут піва, ты ж бачыш, як цэлю. То вышэй, то ніжэй трэба нахіляць лук. Яна заўсёды вяртаецца, страла гэтая. Адзінае, чаму так ніхто не робіць, праз тое, што вельмі моцна можна пашкодзіць гэтую стралу, калі раптам яна трапіць у камень, у скалу якую. То бок тое, што я не трапляю па жывёліне нейкай, і страла пралятае і трапляе ў снег, гэта вытрачае прыблізна там 7% трываласці ў стралы. А калі раптам я патраплю ў скалу, ці ў штосьці цвёрдае, напрыклад, вось у будынак, то гэта адразу мінус 30 ці 40%. Вось, калі я трапляю ў жывёлу, гэта мінус 20%. Гэта, мабыць, быў шум, але мне падалося, што недзе там яшчэ раз пумы. Цікава. Вось гэта я не думаў, што на гэтай лакацыі такое можа быць. Все, хадзім, распалім вогнішча, напарым вады сабе.
Можешь головою зловить ее? Думаю, что не. Думаю, гэта немагчыма. Так, ці гэтыя скуры свежыя. Оп. Оп. Выдатна. Это я походня толькі маю ў кішэні. У мяне што, раптам няма галін? Perfect. Ля. Шкада, чаму шкада? Патлумач, калі ласка, чаму табе шкада праз тое, што я галавой не магу стрэлу злавіць? Аця, дарэчы, думка мне твоя падабаецца ў сэнсе таго, каб было нейкае дасягненне, звязанае з суіцыдам. Размяшчаем кацялок, закідаем яшчэ 2 літрыкі, і вось адразу у нас 4 літрыкі будзе. Тупу гуляш-то скончыцца толькі тады, калі памірае персанаж. Правильно? Правильно. Вось, а тут ты робіш такі самавыпіл. Цікавы. Кажы, што засуджаеш, чаму? Мы ж калісьці раз з табой размаўлялі на гэты конт, што было б у дасягненнях, так. Ну было б весела, тады было б весела, тады гэта было б нават цікава, сапраўды, такое зрабіць. Стаць уверх, так пэў, і злавіць. Мне падаецца, вось у гэтай гульні трошку не хапае гэтага бязглуздзя. Калі 1%, і мы тут колькі гадзінку? 24%, 4 дні, мабыць, яно будзе сохнуць у такім выпадку. Паглядзім. Паглядзім. Вось такога бязглудзя, вось, каб трошкі сапраўды падуркаваць, я не ведаю, як яшчэ інакш гэта сказаць. Так, ну, давай, халеру з гэтым часам. Так, попілі. Давай яшчэ вады паставім. Вось так, ага. І, наколькі я памятаю, трэба яшчэ 2. Як найменей. Так. Раз, 2. О! У нас будзе яшчэ. Усё, хадзім. Будзем лягаць спаць, будзем адпачываць. Гэта я знайду сабе. Ведаеце, што страла закалённая ў вагні. Гэта мне трэба на птушачку. Каб упаляваць. Так, Suicide Twitch не любіць. А я нешта такое чуў, сапраўды, там некаторыя хлопцы пра гэта так клапоцяцца. А па факце ВРБ, мне падаецца, гэта нейкая справа больш для аўдыторыі вялікай. А не для маёй, о. Все, давай сюды. Бегаем спаць, дык у раніцу прачнемся, пойдзем на паляванне. Яны на кантэкст глядзяць ютубу, можа быць, крацей. Пакуль што не ведаю, што да чаго. Ніколі не траплялася, вось, ніколі не думаў пра гэта. Дарэчы,
Давай гэтае паглядзім успаміны. Наступнае. Як жа мне пашанцавала тут быць, Шарль? Гэта было цалкам слушнае рашэнне. Назіранні ідуць адпаведна плану. Думаю, мы скончым з даследаваннямі на паўднёвую скрайне вострава ўжо напрыканцы гэтага тыдня. Мясцовыя кажа, што на канца месяца прыродных з'яў, якія перашкаджалі мне накіравацца на поўнач, быць не павінна. Перадай доктору Чейзу, што імаверна ён здолее падрыхтаваць публікацыю да прызначанай даты. Я пакуль што нічога не разумею з гэтага. Так, давай мы з тобой паразмаўляем, бо я памятаю, што мне патрэбныя будуць пагандлюем. Давай. Так, во. Панс Blueprint карт. Акумулятор, 3 літра паліва для лямп і 8 тканін. Ось так. Шикарно. Так, і гэта зусім не шмат. 3 літра паліва для лямп. Колькі у нас зараз тут ён? 0,5 гэта літр. Мало. Тут нават 2 нема. 1,5 літры у нас ё. А мне трэба 3. Ну, што зробіш? Давай на 4 гадзінкі лягаем спаць. А гэты, бляха, абразчык мне патрэбны. Зараз падумаем. Можа, пойдзем, дарэчы, зробім. 2 акумулятар мы знойдзем. На тую лакацыю. Падумаем. Гэты рэцэпт ён мне патрэбны. Гэта мы будзем рабіць. Так, Дрымер, а табе палка 15 хвілін дае у цябе 5. Чаму так? Таму што ў мяне навычка гэтая вывучаная на 100%. Вось гэта следства менавіта гэтага распальвання вагню. Бачыш? Яно дае велічэзны шанец распаліць вагонь. Ён хутчэй распальваецца, ён на 50% даўжэй гарыць. Вось, і, адпаведна, без распалкі. Усё гэта можна рабіць. Каб ты можаш сабе пракачаць гэтую навычку літаральна за паўгадзіны. То бок ты збіраеш 80 палак, робіш паходню і проста па коле ходзіш, распальваеш адною галінкаю кожную гэтую вогнішча. Вось, падаецца 8 ці 7 вогнішчаў так вось запар запальваеш, потым вяртаешся да першага, таму што першае ўжо згасла. І ты зноўку распальваеш. Ну і такім чынам вось паходні ты... Не, гэта не чыцерства, гэта абузерства. Вось, і такім чынам ты сабе гэтую навычку падымаеш да 5-го ўзроўню за паўгадзіны рэальнага часу, можа нават меней. Наколькі я памятаю, 80 палак павінна хапіць на гэтае. Так, добра, ну крыху вадзіцы ё. Так, гэта я возьму з сабой. Всё. Так. Давай мы тут скінем усё лішняе, што мне не патрэбна будзе у сваём паходзе на гэтае паляванне. Вадай добра. Так. Вось гэта мы скінем. Гэта я з сабой буду цягаць да апошняга. Так, паходняў даволі шмат. Но гэта мы вырашым потым. Паліва. Так, ось сюди поскидаємо зараз паліва для ліхтара. Я упевнений, що ми дзе-небудзь яшчэ каністр павінны знайсці. Таму што мы-то увогуле не хадзілі на тыя лакацыі, дзе жыве наш гандляр.
і ўжо не ўлазіш. Паскудства. Вось, так што гэтае пытанне мы вырашым, калі пойдзем, то адпаведна тканіна. Мы таксама, я ўпэўнены, там знойдзем. Дарэчы, вось у нас 3 скуры тут было, а я, блях, пакінуў. Ай, галера. Долбежка. Все, что я могу сказать про себе. Так. Так. Это со мной. Вось гэтая маецца. Не ўлазіш. Угу. Матэрыял сюды, скора сюды. Так. Больше нічога не скинуть. Жалудым. Як там надвор'е? Ці добрае на паляванне? Я б сказаў, выдатнае на паляванне. Толькі што вецер, але так агулам. Слухайце, сапраўды раве котка. Пума трэцяя раве. Вось там? Таму што калі там, наўрад ці я не веру, што вось на той лакацыі паміж тых дрэў і гэтак далей там будзе недзе пума бадзяцца. Што, ну, вельмі сумнеюся. А вось там прастор вялікі. Там больш падобна, што яна будзе. Ай! Та возьми палку. Так, ну что, трус будзе, не? Ой, 25 метров, гэта колькі? Цікава да гэтага труса. Не. Так мы не потрапим. Ну и куда ты поскакал, малый? Девчина, успокойся. Ай, крыху. Ну, літерально трошки не хапіла. Да, блять, возьми ты камень, не кидайся ты ими. Где малый? Агрессия. Есть такое, ну. О, вось он. Не.
Халера, як трапіць з такой адлегласці, гэта ж проста немагчыма. Яно тыпу над галавой праляцела ў яго, ці што? Яшчэ гэтая паскуда раве там недзе. А! О, я потрапіў. Каменьчык прайшоў скрозь труса толькі што. Собака. Ой, не, я гэта перакінуў надта моцна. Ай, там просто по пятках яму. Не, это не трапіў. Так, малый, ты где? Куды ты побег? Давай туди, у той бок. Ага. Ой, холера. Так, это матрица, а не отрус. Матрица, матрица. Так, наколькі високо треба подиматися? Є! Я потрапіў, я потрапіў, я потрапіў. Я малайчына. Чулі гэты гук? Дрдум? Гэта менавіта яно. Дасягненне. Все, ідем грэцца. Ідем грэцца, і я хачу трэцюю пуму упаляваць. Я хочу упаляваць трэцюю пуму. Я хочу даведацца, дзе яна там ходзіць. Вось, таму што я яе там ніколі не бачыў. Ось у тым накірунку, скуль яна зараз раве. То бок гэты трэці пункт, дзе яна спаўніцца. Вельмі цікава. Вось яна раве, яна нібы вось тут, дзе воўк звычайна ходзіць, правда ж, не? Так, давай мы вось так зробім. Зараз мне трэба распаліць вогнішча, выпіць гарбаткі і... Палкі, палкі, палкі. Вось гэтая кароткая вэп мяне крыху напружыла зараз. Так, яна зусім тут побач, ось яна тут, дзе воўк, звычайна. Вельмі дзіўна, вельмі дзіўна. Так, ну вядома, тут, бляха, каля гэтых дроў нічога не будзе, правда? Так. Можна я сюди ось падымуся. Гэта дзеля агляду. Так, у мяне былі ж паходні, правда? Ага. Дзе ты, малая? Пакуль не бачна цябе, так? Так, гэта тут, гэта тут.
Угу. Так, мне трэба 2 галінкі. Першая дзеля таго, каб распаліць вогнішча. А другая, каб распаліць вогнішча ўжо бліжэй да пумы. Нібы там. Так. Пакуль усё больш-менш One little ціха. fire. Ага. Зразумела. Вось яна, ну. Слухайце, яна сапраўды на тэрыторыі, дзе воўк бадзяецца. Аж мурэць. Вось гэта навіна для мяне. Так, у мяне ёсць там вугаль. Я яго выкарыстаю. Come on, little fire. Не, тут яе не будзе. Такая котка мне тут не патрэбная. Хадзі сюды. Чуеш ты? Валацуга. Oh, so cold. А што за дэвелапер, які вырашыў, што тут вельмі добрае, бляха, месца, каб зрабіць рэсп пумы. Вельмі цікава, так. Ай, бляха, я зрабіў крыху хібна праз тое, што дрэва будзе перашкаджаць зараз. Але гэта дробязь ужо. Бліжэй, давай. Ну, малая, давай. Давай да мяне. Падыходзь. Будзеш трэцяй. Бліжэй. Сюды. Ну, вось і всё. Пусенька. Давай, скурку мы з цябе здымем спачатку. Бо там у мяне вадзіца стаіць. Давай воду. Ну, 3 пуми запар, як вам? I feel thick. 17 хвилин. Так, а що, до речі, у мене там за хіп переохолодження? О, цікаво. Так, поднимаем. 4 хвилинки, и это поднимаем. Man, this pack is getting kind of heavy.
Ось, до речі, черговий раз зауважаю, що з вогнища, яке створене було з допомогою вуголю, не вельми добре походні достаємо. Так, ну мы усіх забили тут, слухайте. Давайте добьем ось гэта. 14 хвилин. И оттягнем до нашей хаты. Шиковно, просто шиковно. Гэта за ўвесь час, колькі я гуляю в гэтую гульню, мне яшчэ ніколі так паспяхова паляванне на пумы не ішло. Ніколі. Просто ніколі. Каб за 2 дні 3 пуму паляваць. Это штосьці з чымсьці. Нешта неверагоднае. Так, корпікі квохкалі, але дзе яны тут побач з намі? Але рыберы я не памятаю. Трэба будзе пабадзяцца, крыху пашукаць. Толькі спачатку сагрэемся. Так, рукачы надвор'е змяняць хочуць. Так, неблага. Так, третья пума. Третья пума. Давай мы тебе сюда покладем. Оба. 3 штуки. Очмуреть. Очмуреть. Так, можно не к тебе по-іншому покласти, каб я мог. Давай, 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 было. Я бачу. А, гэта нешта глючыць. Так. Нельга пакласці. Нельга. А тут, мабыць, папера гэта вось перашкаджае, таму і нас падскоквае. Так, а як? Ну, добра. Я тоже дробязь. Я хацеў взять просто клёном. Так. Тут мы готовы, тут зрабілі кіпцюрчык. У нас 3 кіпцюры. Давай мы іх сюды, мабыць, не? Кіпцюры. До рэчы, трэба было сюды кіпцюры. Угу. Бо тут скура, і, адпаведна, кіпцюры таксама лепш тут. Каб былі, калі мы пойдзем рабіць іх зноў. Вось так. Маецца на ўвазе ножы, калі пойдзем рабіць, так? Так, сырое мясо сюды. Ну і смецце сюды. Так, шкада, слухайце, я з гэтым туманам вельмі будзе складана корпіком мне знайсці. Нічога не паробіш, трэба будзе ўсё роўна ісці, палову дня неяк трэба сабе правабіць, так. Разбіраем, бо яна не трэба. Так, дрымер, бяроза ці клён. Гэта рэсурсы, якія не аднаўляюцца. І страляць ты не зможаш з лука. Слухай, на гэты конт у мяне ёсць думка наступнага кшталту. Што ўсё ж такі праз вельмі доўгі час яно аднаўляецца. Таму што раз-пораз, вяртаючыся на старую лакацыю, якую мы луталі вельмі даўно, бо ў нас зараз, выбачаюся, у нас які дзень? Вось 234 дзень. Я памятаю, што мы ж, калі толькі нарадзіліся,
у свеце гэтым, мы пайшлі ў загадкавае возера, таму што гэта самая зручная для мяне лакацыя, на якой можна нешта зрабіць, як і Уцешная даліна. Гэта дзве лакацыі проста для мяне топ, нумар 1, у якіх я выжываю. Вось, і мы гэту лакацыю луталі абсалютна усю. О боже, на які туман моцны. Чаму я на гэта звяртаю увагу? Таму што раз-пораз я сустракаю мясціны, дзе бярозка з'яўляецца нейкая, клён часам з'яўляецца, а мне падавалася, што мы яго збіралі. Вось, дарэчы, шыпшына тут, бачыш? Вось, гэтую шыпшыну я 100% збіраў, і яе нема. Вось, але, напрыклад, на рацэ была і шыпшына, і рагоз таксама. То бок, ну, вось такія рэчы адбываюцца, якія не зусім зразумелыя. Так, сырое мясо сюды. Готовим. Бляха. Зараз бегаць. Так, я чытаў пра тое, што разрабы ў лакацыі штось рабілі, і яны так рэспалась. Гэта, магчыма, і ёсць. Вось я на гэта таксама, я згодзін з гэтым, што сапраўды, калі ідзе будь-якая ўвогуле праца над мапаю, вось, то ўсе рэсурсы зноўку з'яўляюцца менавіта тыя, якія не аднаўляльныя. То бок шыпшына, рэйша, усялякія там дрэўцы і гэтак далей. У любым выпадку, раптам, вяртаючыся да непасрэдна твайго пытання, нават падчас таго, што вось уявім сабе, што гэтага ніколі не адбываецца, што рэсурсы не аднаўляюцца. Ёсць адна лакацыя, нават не адна, а 3 лакацыі, дзе ўсё роўна гэта з'яўляецца. Гэта тыя лакацыі, якія знаходзяцца на ўзбярэжжы. Там мора выкідвае, пастаянна генеруе нейкі не контент, назовем ўсё ж такі гэтае словам, а рыштунак. То бок там можа быць як металічныя сродкі, так і драўляныя. Вельмі рэдка проста унікальная з'ява, калі нейкі шпрыц выкіне на бераг, але выкідвае. Галоўнае, што выкідвае. То бок, кажучы, ці калісьці у цябе магчымасць скончыцца карыстацца лукам, не, хутчэй за ўсё не скончыцца ніколі. То бок усё роўна будзе магчымасць хаця б нейкія 3 стралы, вось, і аднавіць лук. Магчымасць застанецца, так. Я пачуў курпікаў. Яны мне патрэбныя. О, крумкі паляцелі. Так, ну там на ізі можна ў воду, калі гэта лутаеш, патрапіць. Насамрэч не. Там даволі бяспечна, няправда? То бок, я ведаю, што там часам з'яўляецца, ну, выкідвае нешта на бераг, даволі блізка да вады. Але, калі гэта, напрыклад, ніякая не скрыня, калі гэта проста ляжыць на зямлі, проста апранаеш кошкі і збіраеш, там нічога такога няма. Так, халера ясная. Нешта не туды пайшоў, но не туды пайшоў. Хіба што. Чамусьці падавалася, што вось тут ёсць магчымасць
на это рабіць усё. Ну я калі да лута падходзіў, там тонкі лёд, ну так, і калі там працягнуць знаходзіцца, то ты патрапіш пад ваду, гэта праўда. Вось сюды трэба было падымацца, а не там стаяць. Так, курва, ты заінчыла. А ў мяне няма ніякіх лекаў, так? Недзе малыя гэтыя крупікі плохкаюць, а вось дзе? Я пакуль не цямлю. Блин. Ось тое, што я кепска зараз чую, гэта проста, што боль у нас. Пасля вывіху. Так, тут нават караю. Добра. Так, хутчэй за ўсё, гэта ўжо спуск да возера. Чатыры галінкі на адным месцы. Так, ну халера іх ведае, дзе гэтыя корпікі тут вось менавіта на гэтай лакацыі. Я ўжо заблукаў. У гэтым тумане цяжка зарыентавацца. Давай позбираем. Можа, каб туман яшчэ развеяў, все там нармалёва было паляваць і убачыць і пачуць іх. Але так, то гэта халерна.
Так, а мы гэты дуб луталі. Так, залутаны. А вось гэта прапусцілі. Так, ну што, спадзяюся, боль нарэшце сціхла ў нас, не? Ці ўсё яшчэ ёсць? Туман сыходзіць, добра. Так, курпікі, курпікі. Давай згадаем, дзе яны былі. Яны былі там, дзе мы бадзяліся ўвесь гэты час, там шукалі пуму і гэтак далей. Гэта я памятаю. Да таго ж там у нас 10 кілаграмаў медвяжаціны ёсць. Можна сюды прынесці, схадзіць, як у нас там... А, увечар ужо. Ну, все равно можна паспрабаваць. Зараз толькі крыху саграемся. Так, возьмем зараз мы жалуды перапрацоўваем крыху. Так. 10 хвилинок, ну давай 20. Так, яшчэ давай 20. Пять жалудоў здалі, а гэта трэба будзе пасмажыць потым. Каб была кава. Стоп, а чаму у нас перарос? Што здарылася? Вось чаму. Просто одну подберем. Так, павернемся яшчэ да хаты, паглядзім, як за адзін дзень, дарэчы, змянілася ў нас сушка на пуме, скуры пумы. Каб ведаць, колькі дзён нам трэба правесці тут да поўнага высыхання і далей возьмемся за ремонт адзежы, каб здабыць сабе наступнае дасягненне. Ой, добра, надвор'е палепшылася, выдатна. Так, хто у нас там сядзіць? Ага, гэта трус. А гэта ляжыць каменьчык, правда ж? Правда. Я чуў. Маё вуха не падманеш.
Дзе птушка? Там олень бачу. Так, нам треба триматися правого боку, правда? Так, тут засідка, яку ми обходили, там, де ми лупендили, і, подається, ось недзе там за пагорком мусить бути наш медведь. Побач з ним наші 10 кавалочків м'яса. Так, я чую вас, маленечки птушечки. Где вы? Ой, они там наверсе. Ага. Так, а мне шамасти думалось, что вось тут медведь был, не? Отравливается, что не тут. Так, добро, ходим далее. Так, бачу два древця. Так, добра. І тады за гэтым пагоркам мусіць быць медведь. Так, вельмі цікава. Медведя я не знайшов. Так.
Так, гэта малое зло. Вось у тым баку мы ўпалявалі пуму. Бля, курпіка спалохаў. І калі я ставіў вогнішча, я памятаю, што я ўбачыў дрэўцы. Вось вогнішча, вось пума. Во, вось дрэўцы, вось яны. Так, а гэтая валацуга, якая там гэркнула, яна не на мяне, што добра. Так, що за ветер? Я не заказывал ветер себе. Пять штук, not bad. А, ну так. Есть такое. Вельми добре, что березка была тут. 15 стрел все ж таки. Ну, трошки нас подморозить, так би мовити. Sure getting cold. Все, отсюль бежим. Нам треба зараз пойти по стежці. Наверх, тому что там были курпики, и там, магчыма, их 3. Я спадзяюся, хотя б 3, было б добра. Так, вось валацуга бадзяецца. У наш бок ідзе. Мабыць, ад нас смярдзіць неяк. I've never felt so cold in my life. Так, тут у нас... тут зламаная вежа, наколькі я памятаю. Ну, придется по крыху потерпеть. The sun is setting. It'll get a lot colder soon. Так. Ось тут яны ковкалі. Ну і дзе вы? Ну только не кажи, что я... Ага, во. Одну бачу.
одну і ўсё. Можа, яшчэ дзве хаця б. Ось я пам'ятаю, што яны маглі быць рэсаныя вось тут. Але не гэтым разам, мабыць. Ну так, выглядае на тое, што толькі адзін курпік. І ўсё. Курапатачка наша. Так, гэта зламаная вежа. А вось яны. Дзякуй Богу, тут таксама ёсць кропачка для іх распа. Ну... Готово. Так, усё, ходим. Варта ісці уначы. Трошки небяспечна, але як ён. This pack is getting kind of heavy. Там з правага боку чую ваўкі равуць. Ужо чакаюць на мяне. Так, падаецца, тут можна на кукішках спаўсці з гары. Та ёб твою мать, ты серьезно? Да.
Так, замороженный ручай. I get tired. Я бачу, що стомлене. Тримаємося як-небудь. Хутка повинні дойти. Так. Ось наша полянка з трусом, на якого ми уполювали нарешті. С 25 метров. Аккурат по голове потрапили каменчиком. Ух ви. Цікаво, ён мяне перахопіць ці не? Жо, дзеўчына з ног валіцца. Зусім трошки засталося цягавітасці. Траціна ХП. Якое небо шикоўнае. Зорнае. З месяцам там свеціць, як лямпа. Добра, што няма ззяння. Інакш тыя, хто там вы, яны б наблізіліся да мяне крытычна. Спрабавалі б за ногі ўчапіць. Could eat anything right now. Хуценька ўжо, бачыш, да хаты дайшлі. Зараз вясі штосьці. Трэба будзе тушкі пакінуць звонку. Ужо раніцаю прачнемся, дык будзем лутаць іх. І мяса з іх залутаем, і пер'я. Усё, што належыць. Так, зусім мала хп застаецца, нічога. Адновімся, бахнем гарбаткі. За сёння палову хп сабе адновім. Ось так, видатно. Гэта мы зараз зацягнем наверх. Spear. Готово. Пайшлі, дрова аднясем на другі паверх. І будзем лягаць спаць.
Подхиляемся горбаткою. Шикоўна. Вось гэта быў пладавіты дзень, га? Пуму завалілі, курпікаў шмат налуталі. Мне падаецца шикоўна. Так, што ў нас там яшчэ? Да ранку гадзінкі 3-4. Давай 3 паспім. Оп. Добрая раніца, як кажуць. Сюды адразу навярнулі кілаграм аленіны. I'm not sure I can carry much more. Вось так. Так, ну, мяркую, што мы вось тут пастаім на вуліцы, каб у нас не было падстаў. Падстаў дзеля таго, каб клаўстрафобія развівалася. Паладзін, вітанкі, дзе цябе Міхась заразіў? Таксама хочаш усе дасягненні закрыць? Я яшчэ да Міхася гэтым займаўся. Што ты там сабе думаеш? Ёсць такое, ведаеш, у псіхалогіі праблема, насамрэч, часам. Засяроджанасць на выкананні усялякіх там не тое, каб дасягненняў, а хутчэй проста каб атрымаць нейкую падтрымку ці ўхваленне ці штосьці падобнае, толькі ў тым выпадку, калі ты робіш штосьці на 100%. Вось гэта хутчэй паходзіць адтуль. Карацей, дарабіць справу да канца. Ну, як найменей. Тыпу так. Тыпу, вось займаешься справай, рабі яе на 100%. Вось нешта такое. І ты сябе пачуваеш вельмі неспакойна, пакуль ты гэтага не дарабіў. Такога, разумееш, свайго кшталту і разумення аўтызм. Калі ведаеш пра аўтыстаў. Вось, але гэтая рыса, яна агульная, яна адносіцца не толькі да тых людзей, якія маюць, ну, клінічную форму гэтай з'явы. Вось, таму і ідзе такое, што хочацца зрабіць, хочацца дарабіць, хочацца на 100%, карацей, ну, вось. Выдурняешься. Я пра сябе гэта так называю. О, завіруха. Нам бы солі сюды. У нас уже шмат трусяціны, курапаціны, каб просто заняцца. Так, 17. Too cold to think. Так, калі у нас 17 на гэтай скуры, гэта азначае, што яна будзе сохнуць больш за тыдзень. Гэта 100%. Вось гэта апошняя была так. Больш за тыдзень будзе сохнуць, ну, нічога, як-небудзь даму рады. То бок мы сёння яшчэ адрамантуем усё, што звязанае з курапаткамі. Гэта добра, што ты ўзяўся за пераклад Ведзьмара, можна быць упэўнены, што не супакоіся, пакуль не даробіш. Я, дарэчы, паладзін набыў учора, падаецца, на зніжцы былі крывя і віно і каменнае сэрца. Во! Так што будзе магчымасць, буду рабіць 2 гадзіны, я магу сабе дазволіць рабіць гэта так. Вось, то бок адразу буду пераклад рабіць і на гэтае дапаўненне. Вось. Вядома, калі рэдкіт ён дазволіць гэтае зрабіць. Так, яшчэ можам далей. Там гэтае зверху ўсё роўна нас не выпусціць. А ты не праходзіў раней? Я не праходзіў ні трэцюю часціну, ні дапаўненне. Я толькі бачу праходжанне, ды і то, вядома ж, не цалкам, калі ты глядзіш, сочыш за блогерам нейкім. Ты ж бачыш ўсё роўна толькі кавалкамі стрымы. Ты не можаш праседзець там, напрыклад,
свой час я глядзеў за хлопцам, які гуляў па 10 гадзін на дзень. Ось, ну, немагчыма проста сядзець 10 гадзін, не адрываючыся, гледзячы на сюжэт. Ты прыходзіш, адцягваеш увагу на іншыя справы, потым вяртаешся. Ну і ўсё ў такім вось рэжыме. Таму можна сказаць, што я шмат што ведаю, шмат што бачыў ужо з Ведзьмара 3, але пры гэтым пры ўсім не праходзіў, таму ведаю яго не на 100%, нават блізка. Вось, і свайго кшталту гэта кепскі момант, таму што зараз, калі я перакладаю, я спойлеры ловлю. Ну, то бок я ведаю варыянты выбару і як гэта канчатка дыялогу ці гульні наперад. Нюансы свае, карацей, але тым не меней. Шмат што ўжо забыўся, напрыклад, бо я перакладаў пралог першым. Я ўжо не памятаю, што там было за варыянты адказаў. Вось, ці ўсе квесты, ці нешта падобнае, ну. Так, добра. Мяса аленя амаль з'елі ўсё. Амаль з'елі ўсё, у нас тут застаецца яшчэ медвяжаціна, крыху ёсць пума, ну і сырога да халера. Гэта мы, вядома, будзем рабіць усё, але потым. Так, хадзі сюды, у нас тут трэба ўзяць скуру. Няма тканіны, так, значыцца, ніжэй. Тканіны і тут няма. Не зразумеў. 20-ка. 4. Так, добра. Тады лягаем спаць. Да раніцы, таму што калі ўстане сонейка, толькі тады мы будзем сабе рамантаваць свае падкладкі. Гэты спальнік і гэтак далей. Так. Паўлітрыка ёсць, пры гэтым пры ўсім мы ўжо выспаліся. Давай так, пасядзімо 3 гадзіны. Потым ляжам спаць яшчэ на 2, мабыць. Такая крыху дзіўная механіка, мне падаецца, вось гэта, што ты мусіш вабіць час неяк да ранку. Ну не, ну... Заверху тут не патрэбная. Добра, так, тканіна. Тканіна. Тут нема, а там... Тут нема. Давай тады мы вось так зробім. Перадам... О, я забыўся, што у нас гэта трэба высушыць. Вось тут станем. Сюды. І ну ўсё роўно кладуцца неяк дзіўна. Всё, хай сохнуць. Пойдем мяско съем. Я уже только 7 тканины тут засталось на гэтай. Штось мне подказывае недзе. Я ее скидал. Да ты шо? Я, шчыра кажучы, здзіўлены. Мне падаецца, я лутаў. Тут трэба прайсці па лакацыі ў такім выпадку тканіну пазбіраць. Шмыраць. Так, і там усё, правда? Больш нічога няма. Угу.
Так, ну что, давай ремонтоваться. Подкладки и спальник у першую чаргу. Подкладки и спальник. И ремонт. Есть. Так. Спальник. Где? 8. Угу. Ось так, 85. Пакуль гэтага дастаткова. Так, гэта мы збіраем. Я гляжу, у нас сярэдзіна дня. У нас скура сохне вельмі павольна. Так, хадзім мы стрэлы гэтыя на вагні. Закаленные мы скинем сюда. Все ж таки тяжар. Ось так, а вось гэтая звычайная 157, ну пакуль што хопіць. 3 у нас на 19, так бок хутка зламаюцца, яшчэ 13 маюцца, выдатна. Стрэлы ём. Паглядзім, у нас другі дзень 28. Ну, ўсё, нам трэба штосьці будзе зрабіць. Так. Все, вока гэтае мазоліць. Тое, што... Клён, дзе? Во. І скура кідаем, каб сохла. Вось так. Так, клён мы туды зацягнем, гэта каб у нас была магчымасць зрабіць сабе лук. І пёрышка адное. Ось так. Ну і пер'е курапаціны мы скінем сюды ў шуфляду. Каб далей была магчымасць рамантавацца. Так, 8 тканіны у нас з сабой зараз. Гэта... Дайце падумаць. Так, што мы маем? 77, 79, 84. Давай вось так лепш. Так, 82 добра. Павярнулі сабе гэтае цяпло. Ну, гэта мы павернем троху пазней. Вядома, гэта адрамантуем таксама пазней. Пакуль што тут крытычнага нічога няма. Скарпэты гэтыя... Шкарпэткі то можна было падрамантаваць, але 0,2. Але па іх так. Збіраем. Усё, тут засталося 4, выдатна. Гэта будзем цягаць з сабою, гэта, вядома, яшчэ патрымаецца. Нож 34, мы пакуль яго да 20-15% не скарыстаем, то не мае чаго яго чапаць. У нас на замену ўжо ё. Нож. Так. Так, вялікая порцыя, кажуць. Усё. Па сутнасці... Ага, во. Вось гэта яшчэ можна зрабіць. Па сутнасці, тут свае справы на гэтай лакацыі на бягучы момант я павырашаў. Што нам толькі засталося, гэта дачакацца, пакуль высохне наша скура. Пры гэтым, пры ўсім, я прапаную, усё роўна, пакуль мы тут будзем гэтае чакаць, у нас будзе 4 дні прыблізна. 4, я б нават сказаў, 5 дзён у нас ёсць. І за гэты час мы правандруем у так, разбітую шашу. І я лічу, што гэта будзе лепш за ўсё. Так, то бок нам трэба у цясніну патрапіць. Так, узбярэжная шаша прайсці. Дайце узгадаць, дзе там гэтыя ўсе праходы. Памятаю, што ў пункт запусцення пераход праз шахту, а сюды мусіць быць... Мы павінны з'яўляцца на поўначы гэтай мапы. Чаму на разбітую шашу? У нас ёсць замова.
У нас ёсць замова ад гандляра нашага. Дарэчы, яна дзе-небудзь тут будзе ў нас з'яўляцца ці не? Вось тут. Паліва для лямп знайсці, акумулятар і тканіну. Зусім нічога. І мы за гэта атрымаем сабе штаны, нагавіцы, чарцёж нагавіцаў з ваўчынай скуры. Яны нам патрэбныя, каб атрымаць дасягненне, якое тычыцца меху. То бок пераначаваць, легче спаць у спальнік, зроблены з скуры мядзведзя. Вось, у нагавіцах з ваўка, у футры, у шубы з мядзведзя, у ботах з аленя і у пальчатках, зробленых са скуры труса. Усё гэта ў нас ёсць, апроч нагавіц з ваўка. Таму. Будем зараз свае высілкі накіроўваць, каб пайсці ў цясніну. Нам трэба адсюль, мабыць, ісці ўніз, туды па тросе. Я, магчыма, памыляюся, а магчыма і не. Літаральна хвілінку пачакайце, я зараз пагляджу, каб упэўніцца пра гэты пераход. Так, выявы, мы іх будзем глядзець. Бледная бухта, не. Во, узбярэжная шаша. Праўда? Гэта яна. Там ёсць у нас. На той шашы, дарэчы, вельмі зручна выжываць. У нас звязок ёсць з загадкавага возера. Прамы звязок. Праз шчыліну. Усё я правільна памятаю. Выдатна. Таму мы сыходзім. О, боже, якое надвор'е шыкоўнае. Гэта, вядома, не даем. Таму хадзім проста. Мы ідзем праз шчыліну, а вось спакойна сабе да ўзбярэжнай шашы. І там мы будзем шукаць ужо ўсё паліва, якое нам не хапае, гэта 1,5 літра. Калі раптам нам не хопіць, то мы зробім сабе жэрліцы і парыбалім крыху. Вось, акумулятар, я мяркую, што мы таксама знойдзем на гэтай прыбярэжнай шашы. Там мусіць быць пару машын. Вось, адкуль гэта можна прыцягнуць. Так. У любым выпадку я памятаю дакладна, што было вялікая колькасць акумулятараў на кітабойным, падаецца, так, на суседняй лакацыі, на кітабойным гэтым заводзе. І ўсё. І мы сабе гэта чарцёж забяром і выканаем. Потым павернемся сюды, пашыем сабе вопратку на 100% абсалютна ўсё. Вось, адрамантуемся, зробім адное дасягненне, ну і адпаведна пашыем нагавіцы, ляжам спаць у вопратцы з меху. Вось, і адпаведна зробім яшчэ адное дасягненне, то бок будзе 2 дасягнення зроблена. Дарэчы, я нешта забыўся распавесці. У нас жа напрыканцы месяца, падаецца, праз 6-7 дзён выходзіць апошняя частка сюжэтных місій. Калі мне спатрэбіцца, то я скіпну стрымы, буду запісваць праходжанне
і выкладаць на гэта адпаведна на YouTube гэтая серыя. Так, ну што гэта? Навошта ты дзьмуеш мне ў твар? Не трэба так рабіць. Гэта не шляхетны. Падымаецца вецер, бляха. Ось, то бок будзе невялічкі перапынак, мабыць, на адзін дзень, мабыць, можа быць, максімум на 2. О, 2 аленя. Ось, каб толькі зрабіць гэта, выкласці на ютубчык. Мабыць, спатрэбіцца яшчэ субтытры рабіць, але гэта я ўжо ўвечары зраблю. Прынамсі, можна будзе адкласці не стрымы, а пераклад Вядзьмара ўвечары на некаторы час. І адпаведна дарабіць гэтую гісторыю. Мусіць быць нешта вельмі добрае, таму што бачу, ўжо 2 трэйлеры яны выпускалі, яны так рыхтуюцца, маюць на ўвазе распрацоўшчыкі гульні. Так ужо рыхтуюцца да выйсця гэтай вось часткі апошняй, што... То вельмі хочацца прайсці, паглядзець, што ж там будзе такое. Наколькі я разумею, там павінна з'явіцца яшчэ дадатковыя персанажы, якія мусяць быць таксама ў выжывач дабаўленыя потым. Даданыя. Вось. Апроч гандляра, які зараз маецца, то там яшчэ будзе адзін. Паглядзім, карацей. О! Вось гэта знаходка. Гэта, памятаеце, мы ў завіруху не патрапілі ў ваўка. Я вось тут яе шукаў, а яна аж туды паляцела, страла. Грым. Freezing. Так, ну тут мы кару збіраць ужо не будзем так шукаць, як звычайна. Пойдзем адразу ў пячору. Каб сагрэцца, у нас хп не поўнае, але яго трэба берагчы. Бо мы на той лакацыі ніколі не былі, і ёсць магчымасць все ж такі атрымаць па сваёй нахабнай пысе ад ваўкоў, бо іх там шмат. Наколькі я памятаю, там нават ёсць зграйныя ваўкі, што насамрэч вельмі кепска. Так, гэта я потым возьму паесці. Што ў нас тут? Вода нават маецца. Як мы там гадзінку маем? Маем. О, і вецер сціх, як добра. Возьму бутэлечку з сабою. На усялякі выпадак, так.
А, дарэчы, у нас кара не аднавілася. То бок мы тут не так даўно яе збіралі. Добра, добра, добра. Нічога страшнага, у нас і так яе шмат. Трэба будзе на адваротным шляху, калі будзем ісці да хат, трэба будзе ўпаляваць тут аленя, бо там ежа канчаецца. І не так ужо і шмат засталося. Тыгдык, тыгдык, тыгдык. Так, ну мы по сутнасці дойдзем да лакацыі, неабходнай нам. Вось, і на гэтым стрым завершым на сёння. Працягнем у чацвер. Вось, а на сёння будзе ўсё. Заўтра ў нас Far Cry Primal. Вось, і ў пятніцу у мяне Еўратрак. Я ўсё ж такі вырашыў, што не Субнаўтыку будзем гуляць, а Еўратрак. Аватара гуляць пакуль няма жадання. Нешта апошні стрым мяне там прыземліў, так бы мовіць. У маіх жаданнях праходзіць гэтую гульню, таму што яна такая сумная стала. Чамусьці там гэтая задача з пошукам нектару, яна мне зусім не спадабалася. Ну проста ад слова цалкам не спадабалася. Таму, мабыць, мы да аватару і не павернемся. Так, рэйшу не чапаем. Мне прагозу пазбіраць. Ой, боже ж, якое надвор'е шыкоўнае. Вось тут ёсць рагоз, але мне пакуль што, бачыце, вось ён выратавальны рагоз тут. Я б яго не збіраў праз тое, што калі ён спатрэбіцца, я буду ведаць, што ён тут зараз жа усё няблага. Вось шыпшына яшчэ. Дарэчы, вось напарыць бы сабе гарбаты з шыпшыны, каб была болей спаталяльная. Каб было б цудоўна, так? Як ёсць. Так, тут павінна быць яшчэ адна лакацыя, правда? Я не туда пришел. А это бледная бухта. Вертаемся. Я не туда. Мне потребная прибережная шаша. Стоп. Вибачаюся. Прибережная шаша. Так, чекай сюди. Возера бачу. Шаша. Усё. Я сапраўды не туди пайшоў. Мне треба було по чыгунцы ісці. Занадта шмат юбі-драчыльняў. Ну, та, ось сапраўды, да, ты правы. Што вось гэтая дрочка незразумелая мне, яна просто, ну, на апошнім стрымы яна мяне падсадзіла. Добренько так на добрага коня.
І, ну, бляха, дастала, насамрэч. Вось Far Cry зараз жа ж праходзім гэты Primal, там таксама гэтага луту просто ёбам. Ён стамляе мяне гэтым. І да гэтага яшчэ аватара дадаць, ну... Карацей, ніякага задавальнення ад праходжання. Вось праз гэта і няма жадання. Так, што мы там? Канец дня. Адпаведна, мы зараз падымаемся і ідзем у пячорам. У нас крыху змена плану, таму што мы зараз падымемся на гару, упалюем сабе аленя, у пячоры мясцовай пераначуем і ўжо потым пойдзем далей, але гэта будзе на наступным стрыме у чацвер. Мы пойдзем у прыбярэжную шашу. Так. Так, ну дзякуючы ж кошкам я ж падымуся, мне не трэба было адпачываць на балконе гэтым. Ебануцца, да ты жартуеш. Бля, як стамілася малая. Мінус 3, так. Давай паспім 2 гадзінкі. Так, бяруць колькасцю, а не якасцю. Ну, у гэтым выпадку, магчыма, так. Магчыма. Я разумею, што шмат хто не любіць гэтае. Так, трэба скінуць усё. Так, штосьці цяжкое скінуць таксама трэба. 35. Давай ваду. Та ти серйозно? Так, ну у нас хотя б правая скаля, яна цэлая её. То яна павінна хапіць яе. Бо я не хочу спускаться. Дякую Богу. Фух, я уже спужаўся. Так, усё, ідзем. Так, пасля Primal будзе 4-й Far Cry, так. Die if I don't warm up soon. Так, юбікі світосмены на ўзброенне ўзялі прыкладна з часоў другого асасіна. Угу. Гэта зразумела. Давай, дзеўчына, у пячору, хутчэй, хутчэй. Адзінае, што, мабыць, прыйдзецца скарыстаць запалку, а з іншага боку, можа, і не. Вады там было яшчэ. Хаця лягаем спаць, і мы працягваем далей ужо на наступным стрыме.
It's getting dark out here. I'll look for shelter. 2 бутэлькі. Не, запалку я не буду вытрачаць. Зараз поп'ю. Сюды і лягаем спаць. Спачатку 7 гадзін, потым яшчэ дадамо. Акурат уже 1 гадзіна дня, таму рыданем кагосьці зараз. І на сёння хопіць. Давай, не, можа не 6-5 павінна хапіць да раніцы. Так, сур'ёзна. Ладно. Правда, але як ё. Усё. Усім велічэзны дзякуй. Давайте мы пойдзем паглядзім, хто там у нас ё на твічы. Каб райдануць яго. Люсі ёсць, Незнарок ёсць, вядома, што Ралеф ёсць. Like a Dragon, Якудза. Так, ну давайте. Мы давно не былі што ў Люсіка, што ў Незнарока. Давайте да Люсівеля побежим. Вось, тым больш у Ведзьмара праходзіць. Гэта другі Ведзьмар, падаецца. Першы. Добра. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Пабачымся заўтра. Добрага вам дня і настрою. Że go nie znam.